чаму Ціхановская не лётае бізнес-класам? Таму што у вас грошаў няма. Она, ну, для чаго? Па-першае, калі ты лётаеш, большасць нашых рэйсаў, яны унутраныя. Ну, в сэнсе, яны еўрапейскія. Чым адрозніваецца бізнес-клас там у шторкай, вот этой фіраначкай, да, якая там прыязджае, ну не. Па-другое, навошта там, не знаю, шыкаваць і там лётаць за тым бізнес-класам. Зразумела, это пытанне просто... Але часам бывает, мы заходзім в самалёт, і часам мы лётаем рэйсамі з іншымі палітыкамі, еўрапейскім, там іншымі, і ты заходзіш, яны все на першых гэтых бізнес-шэрагах, мы заўсёды ідзем туды. Але вось, ну, ёсць палітыка, вот мне падабаецца ў гэтым прыклад таксама Майя Санду з Малдовы. Яна таксама заўсёды, ну, мінімальная вот такая сціпласць, заўсёды гэтым звычайным рэйсам. Вось, ёсць, ну, у некаторых кіраўнікоў радых ёсць свае самалёты, свае магчымасці кудысьці далётваць, але не ва ўсіх.